Кожен год на свято Добровешення у вёсці Гаврильчиці проводиться обряд заколихування. У одним з таких обрядів прийняла участь я, хоч і давно працюю на телебаченні. Ось такі орелі натягуються поміж двох дерев. І дівчин, та й хлопців так само колихають місцеві жихари. А дівчинок ще колихають і до той пори, поки не скаже, кого любить. Так колыхаўся кожны жыхар вёскі, лічылі, што пасля гэтага не будзеш хварэць. Закалыхванне ў Гаўрыльчыцах заўсёды суправаджаецца вясеннімі абрадавымі песнямі, а таксама карагодамі. Пасля карагода пачынаецца гуканне вясны. Памятайце народную прыкмету, што менавіта да Добравешчання зямлю чапаць нельга. А вось пасля свята можна пачынаць сеяць гародніну. На волю птушку адпускаю. Пры светлым свяце я вясны. Цікава, што ў гэтыя часы вярнуліся ў Беларусь буслы і адзін аж завітаў на свята. Вёска Гаўрыльчыцы ўпершыню пачала ўпамінацца ў гістарычных дакументах з другой паловы 18-га стагоддзя. Прыкладна з таго часу існуе і сам абрад – закалыхванне. Раней вяскоўцы святкавалі яго паасобку. Старыя людзі і сямейныя сабе, дзеці сабе, а моладзь да самага ранку гойдалася ў лесе на арэлях. Гэта заўсёды было весела, успамінае адзін з удзельнікаў мясцовага сямейнага калектыва, як кажуць зараз, кавер-бэнда. Заўсёды, колькі я помню, ён праводзіўся з 6 на 7 красавіка у ноч. Ну, так як зараз будні дзень попадае, это 12-й непраходящий праздник православны, дзеткі ў школі, поэтому, ну, мы уже 7-го проводим. А так 6-го з вечара чапралі калыханку. Я, колькі себе помню з маленства, і уже трошки походзіў по хатам, звесткі гэтыя, распытаў у старажылаў яшчэ году 10 назад, якія помнілі гэтыя абрады, яшчэ на хутарах жылі, расказалі мне падрабязнасці всякія, пра гульні, якія праводзілі адначасова ў час закалыхвання. Поэтому абраду я вам скажу, уже больш за 100 гадоў. Гульні, запальванне вогнішча і, канешне, народныя палескія танцы і песні, якія мала дзе цяпер пачуеш ці ўбачыш. Таму вельмі добра, што гэты абрад дайшоў да нашых часоў і мае такую папулярнасць і прыцягвае да сябе ўвагу, збірае ўдзельнікаў з розных вёсак. Сразу мы спявалі толькі вакальна, а потым ён перайшоў, нам нравіліся народныя песні. Вот мы спяваем і абрадныя песні, і народныя песні спяваем. І мы как бы спадчыну сваю помнім, і нашы дзяўчаты. Ну, калектыў, канешна, мяняўся. Ён складваецца ў нас з 8 чалавек. Но ён мяняецца ў нас, потому што па разных прычынах многія ўходзяць, другія маладзейшыя прыходзяць. Ну, вот гэтакі пяём. А на гэта свята сюды, ў Гаврычыцы, к нашым суседзям, мы часта прыязджаем. Уже вот, наверна, гадоў 5 прыязджаем, усё ім мы памагаем, і нам гэта нравіцца. Напрыканцы абрада гасцепрыемныя гаспадары усіх запрашаюць за сталы, дзе ўжо дыміцца духмяная ўха, пахацяць блінцы, а таксама блішчыць на сонцы бярозавы сок.